У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Погляди, Боже, на обличчя помазанника Твоего, бо один день на дядинцах Твоих лепший за 1000 інших. І гэты один день у тыдзень, які посвячаем Господу, приходячи сюди у святыню, менавіта сёння адзначаем. Нядзеля, святая імша не толькі з абавязку, але з глыбокай веры і любові да Бога. Гэты блізкі контакт, самае блізкае спатканне з жывым і праўдзівым Езусам Христом у Еўхарыстыі, але таксама і ў Яго Слове. Каб узмоцніцца ў веры, каб прыблізіцца і больш пазнаць Бога, прытуліцца да Яго і прасіць о патрэбных ласках. Так як сёння жанчына, якая клікала за Езусам, жанчына кананейская: «Пане Езу, сыну Давіда, улітуйся над маёй дачкой». І Єсус, бачачи її віру, бачачи її покору, витривалость в этом кликанні, в этом звороті до Пана Бога, літується і одорває потрібними ласками. Кликала довго, йшла за Єсусом. Брати і сестри, ми у своєму житті, особливо тепер, у цей час, який переживаємо у Україні, у Білорусі, маємо об що кликати, маємо об що просити у Пана Бога. Поэтому за этой глубокой верой и покорой у сердца, просячи Бога потребные ласки для кожного з нас, для всього народа, будем удельничать у святой імши. Я эту найсвятейшую ахвяру складаю в интенции померлых, молюся за святой памяти Часлава у 5-ю годовину после его смерти и Валентину сям'ї Карабач. Перапросім цяпер Бога за ўсе нашыя грахі, слабасці, каб мы годна маглі удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліцца за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над нами Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен.
Тебя любить великое духовное богатие. Наполни наше сердце горячою любовью до Тебе, как мы во всем и больше за все Тебе любили, и отрымали обещанную спадщину, якая большая за наши ожидания, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Заховуйте правосуддя і чините справедливость, бо хутко прийде забавлення моє, і об'явиться справедливость моя. Сынов чужеземцев, які долучилися до Пана, каб служить Йому і любить ім'я Пана, каб бути Його слугами. Усіх, хто заховує суботу, каб не ганьбить її, і тих, хто моцно тримається моєго заповіту, узведу на гору мою святою, и утешу их в моем доме молитвы. Усе спаления ихние и ахвяры будут досподобы мне на ахвярнику моим, бо дом мой будет назван домом молитвы для всех народов. Это Слово Божие. Нехай усе народы славят Тебе, Боже. Нехай усе народы славят Тебе, Боже. Нехай Бог смилуется над нами и благословить нас. Нехай зазяє обличчя Його над нами, каб на землі ми спознали Йогоную дорогу, між усіми народами Його збавлення. Нехай усі народи славять Тебе, Боже. Нехай веселятся и радуются все племёны, бо Ты судишь народы поводле правды, и племёнами на земле керуешь. Нехай все народы славят Тебе, Боже. Нехай славят Тебе народы, Боже, нехай славят Тебе народы все. Нехай Бог нас благословляет, нехай боятся Його все межи земли. Нехай все народы славят Тебе, Боже. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, я кажу вам, язичникам, як апостол язичников, я прославляю служение свое, как побудить рупливость сирот своих суродичев, и как довести до збавления некоторых из их. Бо коли откидывание их, это примирение до свету, то что штады их принятия, коли не повстание до життя с померлых. Дары и покликания Божие незменные, які вы неколи были непослухмяные Богу, а теперь помилованы праз непослухмяность ихнюю, гэтаки яны теперь непослухмяные, как праз милование над вами и сами яны помилованные были, тому что Бог замкнул усіх у непослухмяность, как усіх помиловать. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус обвещал
Євангелія об володарстві і лячыў усялякі хваробы у людзей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час Єзус вийшов і скіраваўся ў землі Тыра і Сідона. І вось жанчына з Ханаана вийшла з тих ваколіць і почала кричать: «Змилуйся надо мною, Пане, сыне Давида, моя дочка тяжка, опантаная злым духом». Але Єзус не адказаў ёй ні слова. Тады вучні ягоныя падышлі і прасілі яго: «Адпусці яе, бо яна крычыць услед за намі». І он сказаў у адказ: «Я посланы толькі да загінуўшых авечак з дому Ізраіля». Яна ж падышла, пакланілася яму і сказала: «Пане, дапамажы мне». І он сказаў у адказ: «Нягожа забраць хлеб у дзяцей і кінуць шчанятам». Яна сказала: «Так, Пане, але і шчаняты ядуць крошкі, якія падаюць са стала гаспадароў іхніх». Тады Езус сказаў ёй у адказ: «О, жанчына, вялікая вера твая, няхай станецца табе, як жадаеш». І з гэтага моманту яе дачка стала здаровай. Гэта слова Пана. Паважаныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, пахіляемся сёння над Словом Божым, пададзеным нам да разважання праз касцёл на 20-ю звычайную нядзелю. Уважліва слухаючы слоў, якія цяпер былі прадстаўленыя лектарамі. Першае чытанне з кнігі прарока Ісаі, другое чытанне, можна было б так задумацца і паразважаць і гаварыць, што як бы пярэчаць адзін аднаму, асабліва Євангелія, дзейнасць Езуса Хрыста ў адносінах да гэтай кабеты праз гэтыя словы, што «Я пасланы толькі да народу Ізраілевага». Можна сказаць, што пярэчаць гэтым чытанням, якія былі перш. Кніга прарока Ісаі, якая галоўнай думкай якога то з'яўляецца гэта збаўленне ўсяго народу. Збаўленне ўсяго народу, які захавае правасуддзе і будзе чыніць справядлівасць. Бо мой дом будзе названы домам малітвы для ўсіх народаў. Збаўленне будзе для ўсіх. Збаўленне дадзена для ўсіх, для кожнага чалавека. Таксама, браты і сёстры, і святы апостол Павел гаворыць пра язычнікаў. «Я, як апостол язычнікаў, праслаўляю служэнне сваё, каб пабудзіць руплівасць сярод сваіх суродзічаў» і так далее. А Езус сёння гаворыць да кабеты гэтай, да жанчыны, што «Я пасланы толькі да народу Ізраіля». Чаму так? І таксама звяртаем увагу на словы псальму рэфрэна «Няхай усе народы славяць Цябе, Боже». Браты і сёстры, менавіта разважаючы над гэтай справай, можам дайсці да гэтага выніку, да зразумення, чаму так, чаму Езус на зварот гэтай жанчыны, на яе малітву, на яе просьбу адказвае, што «Я пасланы толькі да выбранага народу, да Ізраілевага, а не да язычнікаў». Бо эта жанчына была не з народу Ізраілевага, але з народу язычнікаў. Язычнікі, ведаем, хто ёсць, вераць невядома што, невядома каго, прымаюць гэтыя альбо рэчы, альбо штосьці за божкаў сваіх. Язычнікі, якія не мелі зразумення, хто такі Пан Бог, хто такі Езус Христос. Браты і сёстры,
Менавіта, напэўна, Езус, так адказваючы гэтай жанчыне, напэўна, можа, хацеў, каб яе вера ў яго ўзмоцнілася, каб у яе, у гэтай жанчыны, адкрыліся вочы на праўдзівага Бога, які з'яўляецца Богам жыцця, Богам ратунку, Богам любові, Богам прабачэння, Богам усяго пазітыўнага ў жыцці, каб узмацнілася вера і каб адкрыліся вочы. І праз гэты адказ, што пасланы да народу Ізраілевага, і праз гэта, можа, як першы раз звярнулася да Езуса Хрыста, проста маўчанне, як будто бы ён не чуў яе, гэтай кабеты, якая звярнулася, што дапамажы, Пане Божа, сыну Давіда, улітуйся над маей дачкой. Напэўна, браты і сёстры, каб гэтая вера узмацнілася, каб гэтыя вочы адкрыліся на дзяланне праўдзівага, сапраўднага, жывога Бога. Браты і сёстры, менавіта таксама і мы, гледзячы на гэтае выдарэнне, гледзячы на ўсё тое, што над чым сёння разважаем, на гэтае спатканне гэтай жанчыны з Езусам Хрыстом, можам таксама ўзяць, выцягнуць якуюсьці навуку для сябе. Калі мы звяртаемся клічам да Пана Бога, можа, некалі думаем, што Пан Бог нас не чуе, што наша малітва не даходзіць да Бога, што нічога не мяняецца ў маім жыцці. Каждую нядзелю да касцёла і каждадневная малітва, і гэта, і тое, і так усё так увайшло ў такую каляю, і так все одно за другим, і нічого не змяняецца, як бы як абавязак, як такая рутыннасць, такая прывычка. Браты і сёстры, кожная малітва наша даходзіць да Бога, і кожная малітва праз Пана Бога выслуханая, і Бог лепей ведае, калі і што нам даць. Толькі мы павінны, прадстаўляючы нашу малітву, і цяпер, будучы тут на святой імшы ў нядзелю, тут у касцёле, таксама наша асаблівая малітва праслаўлення Бога. І яна пачутая. І пра гэтую малітву то, што мы спаўнялі, то, што мы заносілі гэтую малітву, даведаемся. Раней ці пазней даведаемся аб гэтых рэзультатах. Таго, чаго я сюды прыходзіў, таго, што я тут рабіў. Напэўна, даведаемся. І, браты і сёстры, і гэта даведка будзе прыемнай, напэўна, будзе прыемнай. Так, як да гэтай жанчыны, якая сёння звярнулася да Езуса Хрыста. У гэтай вытрывалай малітве, моцнай, з глыбокай верай, неустаннай малітвай, з пакорай у сэрцы. Падходзіць і звяртаецца да яго зноў гэтымі словамі, што «Дапамажы мне, Пане Езу, дапамажы мне». І браты і сёстры, чуе ў адказ такія сапраўды моцныя словы, вострыя словы з вуснаў Езуса Хрыста ў яе адрас. Наколькі трэба было мець пакоры, каб далей размаўляць і зразумення сваёй памылкі, каб магчы далей размаўляць з Езусам Хрыстом, які гаворыць да гэтай жанчыны, што нягожа забраць хлеб у дзяцей і кінуць шчанятам. Гаворыць, называючы дзецьмі выбраны народ, шчанятамі называе Езус тых, гэтых язычнікаў, якія далёка ад Бога, якія сапраўды не гатовыя прыняць і не хочуць увогуле зразумець і прыняць дару і ласкі Божай. Вострыя словы, моцныя словы. Нягожа забраць дзецям, а кінуць шчанятам. Але, браты і сёстры, бачым пакору гэтай жанчыны, якая гаворыць: «Так, Пане, так, згаджаюсь, згодная з тым, што так ёсць». Але у этой пакоры, кажа, і шчаняты ядуць крошкі, якія падаюць са стала гаспадароў іхніх. Тады Езус сказаў ёй адказ: «О, жанчына, вялікая вера твая». Браты і сёстры, такая праўда, і станем праўдзе, што некалі і мы бываем гэтымі, шчанятамі, так як гаворыць сам Езус. Тымі, которые адходзім ад Бога,
Шукаем дзесьці уцечкі ў якіхсьці справах другіх, стараемся штосьці па-свойму зрабіць у жыцці, стараемся, можа, якісьці сваю слабасць, грэх апраўдаць. Браты і сёстры, але павінны з этой пакорай прыходзіць і да Езуса Хрыста у раскаянні, у зразуменні, гэта так, як гэта сённяшняя жанчына. Так, Пане Езу, адышоў ад Цябе, быў неверны, зграшыў. Дапамажы мне, клічу да Цябе зноў, звяртаюся да Цябе зноў у сваёй малітве, у пакорнай сваёй вытрывалай малітве. Браты і сёстры, няхай кожны з нас сапраўды зразумее гэтую праўду і так за прыкладам этой жанчыны кліча моцна, з даверам, з глыбокай верай, но і вытрывала да Пана Езуса аж да той пары, пакуль не будзе пачутае гэтае слово: «О, чалавек, вялікая вера твая, няхай станецца табе, як жадаеш». Браты і сёстры, а маем шмат у якіх інтэнцыях клікаць. Маем шмат у якіх інтэнцыях, у якіх намерах звяртацца да Пана Езуса. Асабліва, так як нагадалі на пачатку святой імшы, у гэты цяперашні час асабліва клікаць, звяртацца да Пана Бога у інтэнцыі нашай краіны, у інтэнцыі уладаў, у інтэнцыі службаў парадку, міліцыі. Браты і сёстры, маем клікаць і тут у касцёле, але таксама і дзейнічаць, не быць абыякавымі. Маем клікаць да Пана Езуса, просячы аб гэтую ласку: «Аздараві, бо, напэўна, апантаныя злым духам». Так як кабета гэта кліча, што церпіць, бо апантаная мая дачка злым духам. Нема спакою, нема парадку. Браты і сёстры, штосьці падобнае. І гэта наш кліч, гэта наша малітва, наш зварот да Езуса Хрыста: «Аздараві, Езу, аздараві, дай, рассвятлі іх вочы, сэрцы, душы, сумленні, якія ўжо даўно хіба што затрацілі дзесьці, забыліся, што штосьці такое ёсць унутры чалавека». Маем у чаго клікаць таксама ў сваіх намерах уласных, са свайго жыцця, са сваёй сям'і. Маем клікаць да Пана Езуса: «Пане Езу, уратуй, Пане Езу, абарані, Пане Езу, адары патрэбнымі ласкамі спакою, радасці, зразумення, любові, прабачэння, адары гэтымі ласкамі». Так клікаць у гэтых негатыўных сітуацыях, у гэтых негатыўных выдарэннях нашага жыцця, але таксама не забываць і найважнейшае — клікаць у радасных момантах нашага жыцця. «Пане Езу, дзякуй Табе, што выслухаў, што адорваеш мяне патрэбнымі ласкамі. Дзякуй за мужа, за жонку, за дзяцей, за ўнукаў. Дзякуй Табе, усхваляю Цябе, праслаўляю Цябе, Пане Езу, за гэтыя дары і ласкі». Гэта найважнейшае. Аб гэтым мы таксама не павінны забываць і з глыбокай верай, удзячнасцю, жаданнем праслаўлення Бога клікаць. Браты і сёстры, няхай зразумення сённяшняга слова нас дакране нашых сэрцаў і яшчэ раз усвядомім сабе, каб наша малітва, наш зварот да Езуса Хрыста заўсёды быў пакорны, з глыбокай верай, аж да той пары, пака не пачую словы Езуса Хрыста: «Няхай станецца табе, як жадаеш, бо вялікая вера твая». Аминь. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася.
Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце. Быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Богу, які прагне любові больш, чым ахвяраў, прадставім нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўвесь народ Божы, каб з нядзельнай літургіі ён чэрпаў сілы для будавання духовай святыні Касцёла. Цябе просім. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб яны умела, мудра вырашалі грамадскія праблемы і аддана служылі свайму народу. Цябе просім. Молімся за парафіяльныя супольнасці, каб яны былі прыкладам хрысціянскай любові. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб яны праз людскую добразычлівасць паўней спазналі Божую міласэрнасць. Цябе просім. Молімся за ўдоў і самотных жанчын, каб у супольнасці Касцёла яны знайшлі дапамогу і падтрымку. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб Божае Слова перамяніла нашае жыццё на лепшае. Цябе просім. Молімся за нашу краіну, за Беларусь у гэтыя цяжкія хвіліны жыцця для ўсяго народа, просячы добрага Бога аб патрэбнай ласкі, ласку справядлівасці, праўды, дабрыні, любові чалавека да чалавека. Цябе просім. Молімся аб жыццё вечна ў валадарстве нябесным для святой памяці Часлава ў 5-ю гадавіну пасля яго смерці Валянціны з сям'і Карабач. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы, дзякуючы Тваёй міласэрнасці, маглі заўсёды цешыцца Тваёю ласкаю праз Хрыста Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прынял Бог Отец Усемогутный. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Прыми ласкавы Ойча гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самога ў Твоім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя.
Пан з вами. Угору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця, бо маючы першыя дары Духа Святога, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю склікаючы. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І Он, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус. Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыща в хвале. Вспоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его у любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Александром, Юзефом и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, про Чеслава, Валентинуся, Мікарабачі, про всіх, хто Твої ласце дійшов з гэтага свету, і дозволь їм убачить світло обличчя Твоего.
Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб ми заслужили удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвятейшай Богородицей Панной Марыяй, со святым Юзефом яе абраннікам, со святымі апосталамі, со святым Яном Павлом II, святым Антоніем і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованные до всяка неспокою чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа, бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слова, і буде оздоровлена душа моя.
без конца мудрого, без конца светлого, только жить на земле без конца доброго, небесного Бога Отца. Молимся. Добрый Боже, Ты праз гэты сакрамент даў нам удзел у жыцці Твайго Сына. Покорно Тебе просим, дапамажы, каб мы верно наследовали Яго на зямлі і маглі удзельнічаць у Яго нябеснай славе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Парафіяльныя аб'явы. Перажываем 20-ю звычайную нядзелю ў бягучым літургічным годзе. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы: панядзелак звеставання Пана, аўторак Маці Божай Тройчы Цудоўнай, серада каралевы пабожных школаў, чацвер каралевы супакою, пятніца каралевы апосталаў, субота Маці Божай суадкупіцельніцы, нядзеля гадзіна 18 вечарам Маці Божай суцяшальніцы. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 20 жніўня ўспамін святога Бернарда, абата і доктара касцёла, 21 жніўня ўспамін святога Пія X папы,
22 жніўня ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі Каралевы, 23 жніўня дзень малітоўнай падзякі за жніво. У наступную нядзелю, 23 жніўня, у нашай парафіі падчас святой імшы на 11 гадзіну і на 13 адбудзецца урачыстасць першай святой камуніі. Таму ў наступную нядзелю ў капліцы святой Барбары на Старых Могілках будзе дадатковая святая імша а гадзіне 13. Просім, звяртаемся да кожнага, хто прыходзіць на святую імшу а гадзіне 11-13, каб у гэты дзень у касцёле заставіць для дзяцей першакамунійных месца для іх сем'яў і крэўных, каб не было натоўпу ў касцёле. Дзякуем за зразуменне ўжо цяпер, просім, браты і сёстры, ведаючы, трошкі так дзяцей тых будзе, вялікая ўрачыстасць падчас мшы на 11 і на 13 гадзіну. Усіх хіба што каля 200 будзе, то так трошкі людзей збярэцца. Поэтому просім вас, хто не будзе ўдзельнічаць у гэтай урачыстасці, то прыйсці альбо на гадзіну 9, альбо на час туды у капліцу, альбо на 16, альбо на 6:30 вечарам. Калі ласка, падыдзіце да гэтага з зразуменнем. Выслухаем цяпер зварот каталіцкіх біскупаў Беларусі у сувязі са складанай грамадска-палітычнай сітуацыяй у краіне. Глыбока паважаныя святары, кансекраваныя асобы, дарагія вернікі, усе людзі добрай волі. Вось ужо некалькі дзён у нашай бацькаўшчыне працягваюцца сутыкненні паміж грамадзянамі і супрацоўнікамі сілавых структур. Чарговыя выбары выклікалі ў нашым грамадстве напружанасць. У выніку актыўнага супрацьстаяння пралілася кроў і ёсць шмат пацярпелых як фізічна, так і маральна. Многія з іх гэта мірныя і нявінныя людзі рознага ўзросту. Мы, каталіцкія біскупы Беларусі, асуджаем кожны акт насілля, які брат здзяйсняе супраць брата, і таму яшчэ раз заклікаем спыніць непатрэбную агрэсію і распачаць дыялог дзеля дабра чалавека і ўсяго нашага грамадства. Як веруючыя людзі мы разумеем нашу абмежаванасць, таму, узгадваючы словы нашага збаўцы Езуса Хрыста, «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя, абцяжараныя, і я супакою вас», запрашаем католікаў Беларусі далучыцца да штодзённай малітвы у інтэнцыі нашай бацькаўшчыны і ўсяго народа. У сувязі з гэтым заклікаем 16 жніўня сёння ва ўсіх парафіях цэлебраваць святую імшу у інтэнцыі нашай бацькаўшчыны і народа і такім чынам правесці агульнабеларускую эўхарыстычную малітву. У нашай святыні гэтая святая імша будзе а гадзіне 13. Падчас кожнай святой імшы ў малітве вернікаў дадаць спецыяльны заклік за нашу краіну. У парафіях арганізаваць штодзённую агульнабеларускую адарацыю Найсвяцейшага сакраменту у інтэнцыі нашай бацькаўшчыны і народа і мірнага завяршэння канфлікту. Штодзённа на завяршэнне адарацыі Найсвяцейшага сакраменту і святой імшы маліцца адмысловай малітвай. Усіх, хто далучаецца да малітвы ў інтэнцыі нашай умілаванай Беларусі і народа, даручаем пад апеку Найсвяцейшай Панны Марыі, сталіцы мудрасці і каралевы супакою, і ад усяго сэрца благаслаўляем каталіцкія біскупы Беларусі. Напэўна, даступна і зразумела напісана гэты зварот, поэтому з нашай стараны застаецца толькі, наколькі можам, далучыцца і да этой малітвы, і да супольнай, і да індывідуальнай у тых усіх інтэнцыях. Таксама вяртаемся цяпер да аб'яваў парафіяльных, да першай камуніі, якая будзе ў наступную нядзелю. Споведь бацькоў першакамунійных дзяцей будзе на працягу гэтага тыдня падчас кожнай святой імшы. Для першакамунійных дзяцей першая споведь у пятніцу, 21 жніўня, гадзіне 11. Прыбіранне касцёла перад урачыстасцю першай святой камуніі арганізуюць бацькі першакамунійных дзяцей у суботу пасля вячорнай святой імшы. І таксама, браты і сёстры, мы, святары парафіі, нашай парафіі Лідскай Фары і Лідчыны,
заахвочваем і скіроўваем гарачую просьбу да ўсіх веруючых людзей, перадусім да католікаў аб малітве за нашу краіну. Кожны дзень о гадзіне 15 в нашым касцёле трывае адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, падчас якой молімся за нашу краіну і за наш беларускі народ. Нагадваем, што ў нашай парафіі працягваецца душпастырская дабрачынная акцыя дапамогі дзецям з малазабяспечаных шматдзетных сем'яў, якія маюць цяжкасці пры падрыхтоўцы дзяцей да навучальнага года ў школу з Божым благаслаўленнем і людской дабрынёй. Ведаем пра гэта, не раз чулі, поэтому яшчэ раз заахвочваем, хто мог бы, хацеў бы, меў такую магчымасць далучыцца да этой акцыі праз якуюсьці дапамогу тут пры алтары, пры абразе Маці Божай міласэрнасці, злажыць якісьці дару, ту скрынку, якісьці прынадлежнасці школьныя для дзяцей, якія, можа, не маюць магчымасці на гэта. Шчыра дзякуем за зразуменне і дапамогу. Таксама шчыра дзякую за супольную малітву падчас гэтай святой імшы, за зложаныя ахвяраванні на патрэбы нашай святыні. Хай добры Бог аддзячыць вам за вашыя добрыя, ахвярныя, адказныя сэрцы. Жадаем усім добрага тага нядзельнага дня адпачынку, а таксама тыдня працы і нашых абавязкаў. Няхай Божае благаслаўленне нам спадарожнічае. Прыміце яго цяпер з верай. Пан з вами. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды, и навеки вечные. Амен. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды, и навеки вечные. Амен. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды, и навеки вечные. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.